Хвала Христу, дорогие! Вітаю вас на черговій нотації святара з Могилівщини. Дорогие, сегодня я хотел бы с вами поразмаўляць про одну такую справу, якая называется дар сэрца. Спадзяюся, мы чулі про гэтую ініцыятыву, якая ў мінулым годзе называлася дар сэрца для касцёла на Магілёўшчыне, а ў гэтым годзе мае назву іншую трошкі дар сэрца для парафіі ў патрэбе. Што гэта такое? Дар сэрца – гэта ініцыятыва, якая адбываецца ў мінска-магілёўскай архідыяцэзіі. Ужо, зрэшты, не першы раз. У мінулым годзе менавіта такая ініцыятыва датычыла Магілёўшчыны, а ў гэтым годзе такі больш шырокі фармат. Ініцыятыва дар сэрца для парафіі ў патрэбе – гэта спроба вырашыць некаторыя пытанні у нашай лакальным касцёле. Я думаю, вы не сумняваюся, вы ведаеце, што гэтых выклікаў розных ёсць шмат. Праблем ёсць шмат. І адным з такіх выклікаў гэта з'яўляюцца невялікія парафіяльныя супольнасці, якія прагнуць праслаўляць Бога, якія прагнуць жыць з Богам, якія прагнуць мець годнае месца малітвы, якія прагнуць мець душпастыра пастаяннага, якія прагнуць Бога ў сваім жыцці. Дадзеная акцыя не з'яўляецца выпадковай. Ужо шмат гадоў прыватнасці святары з усходу Беларусі шмат разважалі і прапанавалі розныя варыянты, як можна дапамагчы невялікім парафіям, як можна менавіта будаваць святарскую супольнасць у архідыяцэзіі, як можна будаваць еднасць братэрства у нашай архідыяцэзіі. І менавіта такой спробай з'яўляецца дар сэрца. Дзякуй Богу, у мінулым годзе да гэтай ініцыятывы далучылася 47 парафій. І дзякуючы ахвяраванням людзей добрай волі, дзякуючы братэрству, дзякуючы салідарнасці ўзаемнай, дзякуючы дару сэрца была выдзеленая дапамога для многіх парафій на магілёўскай зямлі. У прыватнасці была ўдзеленая дапамога на камунальныя платы. Таксама у некаторых парафіях была ўдзеленая дапамога для правядзення рамонтаў. Таксама было вырашанае пытанне адносна працаўладкавання некаторых святароў, якія не маглі сабе гэтага дазволіць. Таксама была выдзеленая дапамога з гэтых ахвяраванняў на некаторыя душпастырскія праекты. А ў гэтым годзе гэта ініцыятыва, якая распачалася нядзеляй добрага пастыра і завяршылася святам перамянення пана, датычыць не толькі магілёўскіх парафій, бо і на Міншчыне ёсць невялікія супольнасці, хапае тых парафій, якія знаходзяцца ў патрэбе. Дарагія, як мы маглі заўважыць, гэтая ініцыятыва ажыццяўлялася праз распаўсюджванне такіх сімвалічных цаглінак дару сэрца. Дару сэрца – гэта значыць знак братэрства, салідарнасці, неабыякавасці. Мы праз гэтыя цаглінкі мелі магчымасць падзяліцца тым, што нам таксама патрэбна. Падзяліцца з тым, хто ўвогуле, можна сказаць, амаль нічога не мае. Не для таго, каб страціць, але каб прыдбаць менавіта больш Божай ласкі, каб менавіта перад Богам багацець, як мы пачулі ў мінулую нядзелю. Ну і, канешне, запрашаем да ўдзелу у гэтай ініцыятыве. Запрашаем не баяцца гэта рабіць, бо разам мы можам зрабіць і больш, і лепш.
Похваленный Иисус Христос. Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Вітаю і скеровую до вас слови подяки. Подяки за уділ у акції «Дар серця» для парафії у потребі. Некоторые з нас пам'ятають, у минулому годі була акція «Дар серця» для Могилевщини. І сапраўды такая акція адбылася, і сапраўды многія наші вернікі, і не толькі касцёла каталіцкага, але і людзі добрай волі адклікнуліся, адгукнуліся на гэтую нашу ініцыятыву. І много зроблена у матэрыяльным стане там тых парафій, тых касцёлаў. Але, мои дарагія, яшчэ больш зроблена у напрамку паяднання, еднасці, салідарнасці. А сёння мы ў касцеле кажам сінадальнасці, бо тыя вернікі, тыя парафіі, якія, на жаль, не маюць многа вернікаў у касцёле, бо бывае так, што ў нядзелю 15 і 10 і 5 чалавек нават толькі у вялікім касцёле, а 5-10 чалавек, на жаль, такая рэальнасць. Але трэба плаціць за свет, трэба плаціць за іншыя яшчэ камунальныя службы і працу, але таксама ўтрымоўваць і касцёл у належным стане, каб гэта быў дом сапраўды домам малітвы, домам для Бога. І мы разумеем, што для іх гэта вельмі цяжка ўчыніць. А таму вельмі часта менавіта з гэтых маленькіх парафій вясковых мы выехалі. І мы там уже, як мы кажам, не маем да каго вяртацца, бо там нема ўжо нашых бацькоў. Але ёсць хрысцільніца, ёсць тое месца, где нас хрысцілі, тое месца, где мы прынялі першую святую камунію, альбо, можа, нават і бралі шлюб. Таму гэта магчымасць вярнуцца і думкамі, але і канкрэтнай падтрымкай да той парафіі, дзе мы выраслі, як мы кажам, пад крышу дома свайго. І таму дзякую ўсім, хто мог дапамагчы матэрыяльна. Дзякую таксама валанцёрам, якія выязджалі і канкрэтна дапамагалі. Не грашмень, не фінансава, бо, можа, многія з нас не маюць, але яны прыехалі, каб дакрануцца гэтай вялікай спадчыны нашых бацькоў. Дзякую вам за вашу малітву, дзякую за падтрымку. Хацелася бы падзякаваць святарам, якія кожны год і на працягу ўжо многіх лет менавіта ў такіх парафіях працуюць. Душпастырства. Яны разам з нашымі вернікамі. Нехай Найсвяцейшая Панна Марыя Буцлаўская, Маці Божая Бялыніцкая, тая з Назарэту, атуляе ўсіх вас плашчом сваёй матчынай апекі. Дзякую за малітву, дзякую за фінансавую падтрымку. Гэта наш супольны дом. Гэта мы, сям'я. Бо так як і касцёл, так і дзяржава, гэта сям'я сем'ю. Благаславляю нашую вялікую, дружную, сяброўскую, беларускую, каталіцкую сям'ю. У імя Отца і Сына і Духа Святога.